Координацыйная рада спрабуе адхіліць Святлану Ціхановскую і стаяць за гэтым нейкія небеларускія сілы. З такой гучнай заявою выступіў пазаштатны дарадца Ціхановскай у пытаннях рэалізацыі еўрапейскага выбару Беларусі Александр Меленкевич у эфіры Радыё Свабода. У сваім меркаванні Александр Меленкевич спасылаецца на гэтак званы статут Координацыйнай рады, які фактычна ёсць рэгламентам аб'яднання. Паводле дарадцы Ціхановскай, 7 пунктаў з гэтага дакументу тым ці іншым чынам прысвечаныя спосабам кантролю за Святланай Ціхановскай і сябрамі аб'яднанага пераходнага кабінету, механізмам прызначэння і адхілення у выпадку непадпарадкавання. Такі рэгламент, на думку Александра Меленкевича, правакуе барацьбу за лідарства ў беларускім дэмакратычным асяроддзі. Змагацца з Ціхановскай хочуць не ўсе чальцы Координацыйнай рады, але такія людзі сярод іх ёсць, упэўнены дарадца абраны прэзідэнт. Што датычыць небеларускіх сілаў, якія выкарыстоўваюць гэтую сітуацыю ў сваіх інтарэсах, Александр Меленкевич падкрэслівае, што не шукае агентаў варожага ўплыву. Маўляў, гаворка ідзе пра пэўных людзей, што дзеюць не на карысць Беларусі. Што такое Координацыйная рада і калі ды ці скончацца паўнамоцтвы Святланы Ціхановскай? Координацыйная рада ў ідэале мае быць протапарламентам дэмакратычных сілаў. Пра стварэнне аб'яднання Святлана Ціхановская абвесціла пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020 года дзеля мірнай змены ўлады ў краіне, але дыялогу з рэжымам не атрымалася. Другі склад Координацыйнай рады абралі летась у люты, але не праз усеагульныя выбары, як раней планавалася. Сябрамі рады сталі 105 прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў. Трэці склад Координацыйнай рады мелі абраць сёлета паралельна з электаральнай кампаніяй у Беларусі, але дагэтуль дата выбараў у Координацыйную раду не абвешчаная. Тэрмін Святланы Ціхановскай, як абранай прэзідэнткі Беларусі, скончыцца ў 2025 годзе, пасля новых прэзідэнцкіх выбараў. На гэта намякаюць і яе апаненты ўнутры дэмакратычных сілаў. Пры гэтым сама Ціхановская яшчэ летась заявіла, што мандат, які даверылі ёй беларусы, яна перадасць пасля свабодных выбараў. Бо пакуль Лукашенка утрымлівае ўладу ў краіне, вынікі электаральнай кампаніі 2025 года не прызнаюць ні беларусы, ні сілы на міжнароднай арэне. Мы сабралі асноўныя тэзісы Александра Меленкевича з ягонага інтэрв'ю Радыё Свабода. Давайте паслухаем, што менавіта казаў дарадца з Ціхановскай. Я лічу, што Координацыйная рада можа адыграць як пазітыўную ролю, там много выдатных людзей, выбітных людзей, дзеячоў беларускай грамадзянскай супольнасці. Ёсць людзі, якія мала нам вядомыя, ёсць папулісты. І я просто думаю, што Координацыйная рада трэба перш за ўсё паглядзець, дзеля чаго яна ствараецца. Таму што гэта пэўная структура. І я думаю, што перш за ўсё яна павінна была б адстойваць магчымасці вялікія ствараць для малых і сярэдніх арганізацый. Перш за ўсё за мяжой, таму што ў Украіне менш шансаў, але я знаю, сустракаюся, што там праца ідзе. А калі прачытаць статут, а статута нават няма ў Координацыйнай рады. У Координацыйнай рады ёсць напісана статут, а ў дужачках напісана рэгламент. І вот калі гэты рэгламент я прачытаў, мне стало даволі сумна і нават страшнавата. Таму што там 7 пунктаў прысвечаны таму, як кантраляваць Святлану Ціхановскую і міністраў, як прапанаваць ім і даваць рэкамендацыі, каго кім назначаць, і апошняе, калі не будзе слухацца, то адхіліць. Слово парламент трэба просто забыць, таму што парламент прызначае ўрад. У нас ўрад які можа быць, у бюджэта яго няма, паўнамоцтваў няма. Таму я лічу, што нават такі рэгламент правакуе на тое, што будзе у выніку змагання. Не ўсе хочуць у Координацыйнай радзе змагацца з Ціхановскай, але пэўныя людзі, напэўна, тыя, што пісалі гэты рэгламент, я нават не ведаю хто, яны збіраюцца гэта рабіць. Я калі кажу пра небеларускія сілы, я не шукаю агентаў. Я абсолютно не хварэю на гэта і ніколі гэтага не рабіў. Я просто кажу, што дзеянні пэўных людзей не на карысць Беларусі. Вот гэта я называю небеларускімі сіламі. На жаль, сам Александр Меленкевич не захацеў прыйсці ў наш эфір, а спікер Координацыйнай рады Андрэй Ягораў не змог. Затое змаглі да нас завітаць віцэ-спікерка рады Алена Жываглот. Вітаю вас. Вітаю. А таксама лідар НАУ і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка на відэасувязі. Вітаю, спадар Павел. Добрый вечер. Спадарня Алена, ці сапраўды ў Координацыйнай радзе ёсць такія меркаванні пра тое, што варта ўсё ж такі дэмакратычную лідарку змясціць, адхіліць, памяняць яе на кагосьці іншага?
Нет, я не вижу таких тенденций на заместить, поменять. Я думаю, что все члены Координационного совета, они ставят под вопрос значимость и роль Светланы Тихановской. Я не могу сейчас говорить от лица всего Координационного совета, да, но мое личное мнение, что вклад Светланы Тихановской в демократическое движение несоизмерим, его невозможно преуменьшить, и значимость, и роль. Больше, на мой взгляд, в демократическое движение Беларуси сейчас не сделал никто и не делает. Поэтому я не думаю, что есть действительно такое желание. При этом я скажу, что благодарна Александру Милинкевичу за это интервью. Это такая почва для рассуждений, размышлений и рефлексий Координационного совета, как Координационный совет и его функциональность видит общество и политики в частности. Вот. Поэтому нет, я думаю, что и важно еще вот это по содержанию с Александром Милинкевичем, по сути своей, с какими-то трактовками, не с заголовком, да, как это вынесено было в заголовке, о том, сколько удельного веса вот этой функциональности по контролю Светланы Тихановской, да, 7 пунктов там регламента статута, о том, что, я бы сделала так, вывод, что важно было бы производить больше собственной полезной деятельности, чтобы объем функций по контролю, такому гражданскому контролю, кабинета или Светланы Тихановской не доминировал. Вот, например, слушания Объединенного переходного кабинета в общем объеме деятельности, наверное, были одним из самых значимых событий в деятельности Координационного совета, но это не вся деятельность. Вот. Совершенно убеждена в том, что Координационный совет сегодня — это белорусские силы. Даже в терминологии Александра Милинкевича тут такой немножко конспирологический оттенок, да, в такой Не выжимке. белорусские силы. Да-да, я совершенно убеждена, что это белорусские силы, и члены Координационного совета действуют в интересах белорусов. Дальше мне вот гораздо больше вариаций от Александра Милинкевича понравились. Почему так? Кто-то понимает опасность вот такого тренда, кто-то не понимает. Вот, поэтому нет, я не думаю, что Координационный совет, и я в частности, ставят перед собой задачу сместить или каким-то еще образом ограничить Светлану Тихановскую. Вот такая функция гражданского контроля — это та функция, которую взял на себя Координационный совет. И, наверное, правильно будет сказать, к моему сожалению, такой функция или объем деятельности по такой функции получился слишком высоким по сравнению со всей остальной деятельностью, так что можно трактовать умысел и замысел Координационного совета как там дословно, чтобы я не исказила Александра Милинкевича. Небеларускія сілы пры дапамозе Координацыйнай рады хочуць замясціць Светлану Тихановскую. Спадар Павел, ці вы бачыце нейкія небеларускія сілы ў Координацыйнай радзе дзеля таго, каб змясціць Тихановскую, но і ў тым ліку вас іншых міністраў кабінету? Я, можа, паспрабаваў бы перафармуляваць пытанне, ці ўвогуле патрэбны Координацыйны совет, Координацыйная рада. І мой адказ, напэўна, так, патрэбны Координацыйны совет. Ці патрэбны ён у такім выглядзе, як існуе сёння? І мой адказ адназначны не. Ён не патрэбны ў такім выглядзе. Праблема заключаецца ў тым, што ён не з'яўляецца прадстаўнічым органам беларускага грамадства, беларускага народу. І вось гэтую праблему можа вырашыць толькі адзін спосаб. Гэта выбары членаў Координацыйнай рады. Не самапрызначэнне, не акрэсленне іншымі структурамі кагосьці ў гэты склад, а менавіта выбары. Калі мы ставім пытанне, ці з'яўляецца пагрозай Координацыйнай рады для беларускага дэмакратычнага руху, ці там для Светланы Тихановскай, то давайте адкажам на пытанне. Калі мы шлі на выбары ў 2020 годзе, мы галасавалі за Светлану Тихановскую ў прамых выбарах. Мы аддавалі свае галасы. Так чаму на сённяшні дзень Координацыйная рада ставіць перашкоды дзеля таго, каб абсалютна такім чынам, якога дабіваюцца падыходы беларусы на працягу ўсяго праўлення незаконнага Лукашэнкі ў Беларусі, не маглі бы выбраць сваіх прадстаўнікоў у Координацыйную раду? Чаму ствараюцца нейкія схемы з абумоўленасцямі, з 3 галасамі, з прадстаўніцтвам 30% НДА? Трэба ісці на нармальныя, самыя празрыстыя, самыя дэмакратычныя, апрацаваныя ўжо гісторыяй дэмакратычных парламентаў выбары, прамыя выбары дэлегатаў, членаў Координацыйнай рады. І вось тады, калі іх абяруць,
то пагроза ці не пагроза гэта другое пытанне, бо гэта воля беларусаў абраць тых, хто не падтрымае Светлану Ціхановскую ці кабінет, альбо падтрымае Светлану Ціхановскую кабінет. Вось што трэба зрабіць. Спадарня Лена, ну чаму ж тады не робіце гэтыя выбары, чаму не прызначаеце нейкую дату ці хаця б прыкладную праграму, як можа гэта праходзіць? Ну, я Павла Павловича чуть исправлю. Мне слово «схемы» не нравится, потому что оно порождает примерно как небелорусские силы, какие-то конспирологические домыслы, что за схемы. Несмотря на то, что я лично, например, систему избирательную с 3 голосами или с квотами для НГО, я как Лена Живоглота не поддерживаю. И тоже считаю, что должен быть 1 голос, прямые выборы по спискам. И без квот для НГО, но Координационный совет проголосовал таким образом. Тем не менее, после того, как в декабре Координационный совет сообщил о своем решении, сейчас идет процесс переговоров внутри общественно-организационного комитета в уполномоченной рабочей группе об упрощении, об изменении этой системы избирательной, которая была проголосована в декабре. Я думаю, что это показатель того, что Координационный совет услышал и политиков, и белорусское общество о том, что предложенная система избирательная не выглядит как оптимальная сегодня. Услышал и начал деятельность. Консультации, дискуссии, дебаты по корректировке этой избирательной системы. Сегодня нового решения, которое будет путем улучшения или как голосованием Координационного совета и утверждением Светланы Тихановской, еще не вынесено. Я верю в то, что это будет упрощенная версия. Моя личная позиция и стремление к тому, чтобы это было без квот для НГО, 1 голос для голосования, закрытые списки. Но как проголосует Координационный совет после всех этих дискуссий и корректировок по избирательной системе, это дело Координационного совета. Общим заседанием большинством голосов будет. Спадар Павел, тут уласна пра статус спадарні Ціхановскай таксама пытанне, ці будзе уласна гэты статус захаваны пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі, якія пройдуць у 2025 годзе? Я думаю, што гэта пытанне дыскусіі ў дэмакратычным руху. Гэта важна, каб такая дыскусія адбылася публічная, адкрытая, каб мы пачулі таксама меркаванні самой Светланы Ціхановскай і ўсіх дэмакратычных інстытутаў, якія створаны, і аб'яднанага пераходнага кабінета, і новаабранай, менавіта абранай Координацыйнай рады, і палітычных партый, пазаўрадавых арганізацый. Гэта важна, каб адбылося. Я думаю, што якраз такі абранне, прамое абранне членаў дэлегатаў Координацыйнай рады будзе тым фактарам, які таксама можа мець уплыў на пытанне, якое вы паставілі. Таму і тым больш вельмі важна, каб гэтая структура, гэты інстытут быў абраны. На сённяшні дзень тыя, хто выступае за 3 галасы пры выбарах, мала таго, што ствараюць складаную сістэму галасавання для выбаршчыкаў, і такога практычна няма ў гісторыі еўрапейскіх парламентаў, то гэта паўтарэнне гісторыі Координацыйнай рады 1, Координацыйнай рады 2, калі менавіта яны прадэманстравалі сваю неэфектыўнасць у функцыянаванні. Бо мы нічога не можам з вами узгадаць за першы склад Координацыйнай рады, за другі склад Координацыйнай рады, апрача таго, што яны паслухалі дзейнасць аб'яднанага пераходнага кабінета. Ну, магу згадаць таксама добрую ініцыятыву грамадскія слухані па палітзняволеных, але што рэальна было зроблена, тут цяжка ўжо прывесці прыклады. Таму трэба менавіта абіраць адным голасам, каб перамагла адна з палітычных інстытутаў альбо некалькі, якія сфарміруюць кааліцыю, і якая будзе ўжо фактычна кіраваць Координацыйнай рады і мець уплыў як на дзейнасць прэзідэнта-электа, так і на аб'яднаны пераходны кабінет. Гэта класіка еўрапейскай дэмакратыі. Тое, што сёння мы бачым у Польшы, то, што мы бачым у Літве. Калі перамагае партыя, яна фарміруе кааліцыю і пазней кіруе ў гэтай канкрэтнай краіне. Гэтым шляхам і трэба ісці. Інакш гэта зноў-такі будзе шмат галасоў, шмат галосся, розныя меркаванні, розныя думкі, і ніколі ніхто не будзе прыходзіць да аднаго для нейкага агульнага меркавання рашэння, каб пазней гэта рашэнне рэалізаваць. Это будуць бясконцыя дыскусіі, дэматывацыя членаў Координацыйнай рады, як мы бачым на сённяшні дзень, бо рашэнні не прымаюцца. Таксама, я думаю, самыя беларусы будуць крыху дэматываваныя, таму што не зусім зразумела ўвогуле, як ім галасаваць. Вот тыя беларусы, якія жывуць у замежжы, у розных краінах, тыя, якія жывуць у самой унутры Беларусі, як вы ім прапануеце правесці паўдзельнічаць у гэтых выбарах?
На сегодня мы еще пока не приглашаем к голосованию, потому что до того, как пригласить выборщиков проголосовать, нужно создать избирательную комиссию, нужно утвердить избирательную систему, положение о выборах, нужно начать отбор кандидатов, регистрацию кандидатов. А хутка это может быть утворная? На сегодня не утверждены сроки в Координационном совете о проведении или в уполномоченной рабочей группе, или в общественном организационном комитете. Этого решения нет по срокам проведения выборов. По моей оценке, это реалистично провести в первом полугодии. Мне не кажется реалистично провести это в марте, я знаю, что такое озвучилось. Мне кажется, что реально для того, чтобы это была широкая охватная кампания, чтобы у людей было время разобраться с кандидатскими программами, чтобы у людей было время разобраться, как проголосовать, чтобы у людей было время понять, если это будет 3 голоса, то как это работает? Вот на это все нужно время. На то, чтобы собрать избирательную комиссию, тоже нужно время. И мне кажется, что мы говорим сейчас о лете 2024 года. Это тогда, когда, по моей оценке, может быть период голосования избирателями, белорусами и белорусками. По моей оценке, если мы пытаемся сделать это раньше или быстрее, то это будет или в ущерб консенсусному решению ведущих политических акторов, или в ущерб информированности, или в ущерб, возможно, даже проработанности технологического решения, потому что это тоже важный аспект про безопасность, и не только про информированность. Павел, вы при якіх умовах бы паўдзельнічалі ў такіх выбарах? Мы захоўваем сваю пазіцыю, гэта прамыя выбары. Сёння ад імя аб'яднанага пераходнага кабінета было прапанавана чарговае кампраміснае рашэнне. Дарэчы, трэба адразу разабрацца, калі мы чуем крытыку, што хтосьці перашкаджае прыняццю агульнага рашэння, то першае, яшчэ ў мінулым годзе ў лістападзе аб'яднаны пераходны кабінет быў гатовы стварыць арганізацыйны камітэт, прыняць удзел у гэтым арганізацыйным камітэце, але, на жаль, менавіта кіраўніком Координацыйнай рады было занята вельмі ультыматыўная пазіцыя, было пастаўлена два ультиматум. Альбо вы пагаджаецеся на 30% дэлегатаў ад НДА, альбо на 3 галасы. Калі вы не пагаджаецеся ні на адно, на іншае, я не даю згоду на стварэнне арганізацыйнага камітэта. Мы згубілі час. На сённяшнім паседжанні арганізацыйнага кабінета ад імя аб'яднанага пераходнага кабінета была зроблена чарговая кампрамісная прапанова. Гэта каб прадстаўнікі НДА маглі быць уключаны ў спісы палітычных структураў. Фактычна кожны трэці павінен быць прадстаўніком менавіта НДА, але гэта было ўспрынята ў штыкі. Для мяне незразумелая гэтая пазіцыя. Мы можам дыскутаваць колькі заўгодна. Але пытанне ў тым, што 8 лютага Координацыйная рада ўжо страчвае свае паўнамоцтвы. Яна перастае функцыянаваць. Год закончыўся. Координацыйная рада ўзяла абавязкі менавіта апрацаваць сістэму выбараў. Яна не ідзе на кампрамісы, пры тым, што нават сёння ёсць пытанне да легітымнасці. Яна заканчваецца, гэта легітымнасць умоўная 8-го, і што мы робім далей? Мы за прамыя выборы, мы готовы ісці на выборы, мы зацікаўлены ў тым, каб Координацыйная рада была. Это было першае пытанне, якое сам сабе поставіў і адказаў на яго. Спадарня Лена, калі ласка. Да, при всем при том, что моя личная позиция про систему избирательную, какой она должна быть, тут вот Павел Павлович, во-первых, защищу спикера Координационного совета, а спикер Координационного совета ставит ультиматум, но голосует весь Координационный совет. Я сейчас делаю отсылку к тому, что сказал Павел Павлович. То есть Координационный совет проголосовал... Вы маете на увазе Андрея Егорова, так? Да. Есть большинство Координационного совета, общего заседания, которые проголосовали за избирательную систему. То есть это не единоличное решение Андрея Егорова, то, что мы знаем, решение в декабре, которое было, которое мы сейчас пересматриваем. Да? То есть это не просто Андрей сказал, так проголосовал Координационный совет большинством общего заседания. Это было до голосования, Лена. Я, пробачьте, роблю правку, бо ультиматум был поставлен еще до голосования Координационным советом. Позднее уже Координационный совет проголосовал, и гэтым подмацаваўся Андрей Егоров. И он заходил у дискуссию у кабинет со своей позиции и ставил ультиматум по створению оргкомитета. Мне казалось важным дополнить, чтобы для картины. И второе, про дискуссии, наверное, и про решения. Вот здесь, мне кажется, такая, как говорят, палка о двух концах. То есть, с одной стороны, Координационный совет может быстро принять решение, проголосовав, как это случилось в декабре. Решение, которое общество и политики не очень поддержали. Поэтому начинается период дискуссий. С моей точки зрения, самым правильным было вовлечь белорусок в эту дискуссию. И на самом деле с Павлом Павловичем мы когда-то в декабре говорили о том, что было бы неплохо до того, как Координационный совет будет решать, устроить такие дебаты открытые, да, конкретным положением. Вот, поэтому дискуссиями, дебатам
есть место, они должны быть, общество должно вовлекаться, да, это я к словам Павла Павловича, и заканчиваться должны решения, то есть дискуссия — это способ принятия решений. Вот, когда мы уже заходим в тупики и начинаются такие, ну, атаки, может быть, даже друг друга, да, кто виноват в том, что мы долго идем к консенсусу, вот это уже мало похоже на здоровую дискуссию. Что касается полномочий Координационного совета, действительно, по статуту, регламенту, как отметил Александр Меленкевич, Координационного совета полномочия заканчиваются 8 февраля. Сейчас на голосовании в Координационном совете стоит вопрос о продлении полномочий для проведения выборов. Вы сами проголосуете за протяг своих полномочий? А кто еще? А кто? Сам Координационный совет решает. Ну, я улыбаюсь, но как в нашей, понимаете, конфигурации, вот такой заявленный в 2022 году, Светлана Тихановская, кабинет и Координационный совет, а кто проголосует за продление мандата? Сапраўды, беларусы і наша шановная публіка, наше гаспадарства, наши гледачы, пишите ў каментарах, ці вы былі б зацікаўленыя ў такім галасаванні. А я на гэтым дзякую нашим гасцям. Спадарства, нагадаю, Алена Жываглот, віцэ-спікерка Координацыйнай рады, таксама Павел Латушка, намеснік кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўнік НАО быў з намі на відэасувязі.